Фізіялагічная сталасць збожжа звычайна выяўляецца наяўнасцю на зерне чорнай кропкі. Гэта прыкмета таго, што сасуды, па якіх ішоў наліў, зарубцавеліся і паступленне пажыўных рэчываў у збожжа спынена. Збожжа з поля часова складуюць у бурты, далей яго прапускаюць праз плюшчыльную машыну. Вальцы часткова парушаюць абалонку зерняў. Гэта паскарае падсыханне, палягчае засваенне корму і скарачае рызык псавання пры захоўванні. Пасля плюшчання збожжа складваюць у рукаў. На сегодняшний момент у нас имеется 119 плющилок. В этом году приобретено новых 43 плющилки для того, чтобы обновить парк. Намолочено зерна кукурузы у нас 73 тысячи тонн. Из них это 10 тысяч семена, которые у нас не плющатся. Работа ведется в данном направлении. Каждое хозяйство для себя и больше будет плющить, потому что у каждого есть разные потребности. Плюшчанне збожжа з'яўляецца самым аптымальным спосабам яго захавання. Гэта выдатны корм для буйной рагатай жывёлы. Плюшчанае збожжа павольней, чым мука або драбнёнае зерне, праходзіць праз рубец каровы. А гэта спрыяе лепшай засваяльнасці і, адпаведна, станоўча адбіваецца на вытворчасці малака.